Гей, ти князь! Гей, прославний на цілий біл світ! Не такую задумав ти думу, не дає гуслярам сказу золота цвет. Белых хоромов п'яные шумы, скурганил бы душу червонцом твоим я. Гуслям княжа не пишут законов. Небу справу сдае сердце, думка моя. Солнцу, зорам, орлам только ровно. Бачишь, княжа, загоны, лясы, сенажать, им покорны я только с гуслями. Силен княжа карать, голову силен знять, не скуешь только дум ланцугами. Славен, грозен и ты, и твой хором острог бье от стен цегел ледом зимовым. Сердце маешь, як гэты цагляны порог, и душу, як скляпоў гэтых сховы. Глянь ты, славны уладар, на палеткі свае, сарачні там сог бачыш, як блудзе. А ці чуў ты, аб чым там араты пяе, дзе і як жывуць гэтыя людзі? Глянь у лёхі свае, падзямеллі глянь, князь, што настроіў пад хорамам гэтым. Браці корчацца там, табой кінуты ў гразь, чэрві точаць жывых іх, раздетых. Ты ўсё золатам хочаш прыцьміць, загаціць. Ці ж прыгледзяўся хорамны княжа? Кроў на золаце гэтым людская блішчыць, кроў, якой і твая моц не змажа. Ты брыльянтамі ўсыпаў атласы і шоўк. Гэта цёртая сталь ад кайданаў, гэта вісельні петляў развіты шнурок, гэта, княжа, твае саматканы. Стол ты уставіў ядой, касцей шмат пад сталом, гэта косці бядноты рабочай. Пацяшаешся белым, чырвоным віном, гэта слёзы нядолі сірочай. Хорам выстраіў ты, твайму воку так міл, адшліфованы цэгла і камень. Гэта памяткі пліты з няўчасных магіл, гэта сэрцаў з каменяных пламень. Люба, чуці табе скочнай музыкі звон. Ты, дружына, п'яце асалоду. А ці ўслухваўся ты, як з яе плыве стогн? Стогн пракляцця табе, твайму роду! Ты збялеў, ты дрыжыш, слаўны княжа ўладар. Госці хмурны, а дворня знямела. Ну што, княжа? Парадаць за песню мне да. Выбачай, калі спеў мо няўмела.